Дапамагчы працаўладкавацца, часткова вызваліць ад поўнай аплаты паслуг за гарачае водазабеспячэнне ў сувязі з цяжкай жыццёвай сітуацыяй. У адміністрацыі чыгуначнага раёна Гомеля прайшло чарговае пасяджэнне камісіі па каардынацыі работы па садзейнічанні занятасці насельніцтва. На гэты раз разглядалі 15 зваротаў у асноўным ад незанятых у эканоміцы гараджан. Некаторыя прадаставілі дакументы, якія даюць ім права на паўгода адтэрмінаваць аплату паслуг за гарачае водазабеспячэнне па 100% тарыфе. Часцей за ўсё такія просьбы звязаныя з хваробай чалавека і немагчымасцю з-за гэтага працаўладкавацца, альбо са станам здароўя родных, якіх трэба даглядаць. Нехта падрыхтаваў для членаў камісіі пацверджанне сваёй эканамічнай занятасці, напрыклад, аб ажыццяўленні сельскагаспадарчых работ на прысядзібным участку. Па ўсіх зваротах былі прынятыя станоўчыя рашэнні. Дарэчы, быў агучаны і такі прыклад. Гамельчанку прызналі незанятай у эканоміцы, і яна ў абыход камісіі па садзейнічанні занятасці падала скаргу ў суд. Там иск признали необґрунтованным. Гражданка обратилась в суд для того, чтобы признать ее занятой в экономике. Пользуясь случаем, хотела бы, конечно, обратиться к нашим жителям, гражданам. Не стоит идти в суд, не стоит писать жалобы. Достаточно обратиться в комиссию, которая образована при администрациях или районных исполнительных комитетах. И в итоге, конечно, суд железнодорожного района в иске отказал гражданке, потому что ни права, ни законные интересы не были нарушены. В итоге все равно данная гражданка направила нам заявление, приложила определенные документы, что у нее тяжелая жизненная ситуация. И рассмотрев все поступившие заявления, конечно же, принято положительное решение в пользу наших граждан. Усяго з пачатку работы камісіі сюды звярнуліся звыш 5000 чалавек. У выніку паловы прызналі занятымі ў эканоміцы. Каля тысячы прадставілі дакументы, якія пацвярджаюць цяжкую жыццёвую сітуацыю. Больш як 400 чалавек працаўладкаваныя альбо аформілі самазанятасць.